І яшчэ адзін запіс 1975 года. Гэта інсцэніраванае апавяданне Піліпа Пестрака «Сустрэча». У ролі корэспандэнта народны артыст Беларусі Валянцін Белахвосцік, спадарожнік, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Мацвей Федароўскі, дзяўчынка, актрыса Эма Зайцева. Девчина, скажите, коли ласка, могу я что-нибудь заказать? Зараз иду. Слухаю вас. Часу не вельми много. Принесите, коли ласка, яечню, блины с салом и чаю. Моцного чаю. И усё по 2 порции. Усё по 2 порции. Вы что, мабуть, не ели 2 суток? Помиляетесь, дороженька, ел. И не так давно. А заказал я на 2. Зразумела? Для себе и для сябра? О, якая вы цікавная. Так, для себе и для моего выпадкового знайомого, як кажуть. Разом ехали. Пересадка у нас. Ось тепер разом на вашей станции чекаем цягніка. Зараз усё принесу. Дякую. О, ви вже тут? А я, як бачите, затримався. Ви на мою долю заказали? Так. Ну, цудовно. А я затримався криху. І ведаєте чому? Чому? Нехта спаров ластаўчыне гнездо. Вунь, у доме насупраць. Гнездо з пухом, а ў ім маленькія птушаняты. А яны пішчаць. Пішчаць, як маленькія дзеці. Хлапчукі, што жывуць непадалёку ад станцыі, знайшлі гнездо. І вось стаяць, глядзяць на яго, не ведаюць, што з ім рабіць. Да сцяны яго не прылепіш. Ну, я і параіў дзецям, каб яны знайшлі бляшанку ад кансерваў. Каб абвязалі яе дротам, начапілі на цвік у тым самым месцы, дзе было птушынае жыллё. І вы думаеце, ластаўка прызнае сваё былое месца жыхарства? Абавязкова. Ластаўкі ніколі не пакідаюць сваіх дзетак. Ось як. А вось і вечеру прынеслі. Так. Дзякуем, дзяўчынка. Коли ласка, ешьте на здоровьечко. А цудоўныя тут у Беларусі мясціны. Я шмат дзе пабываў, аб'ездзіў, як кажуць, усю краіну ўдоўж і ўпоперак. А вось такія лясы, такія азёры, як тут, не часта сустракаюцца. Я тут нарадзіўся. Люблю свой край. Так што поўнасцю згоден з вами. А вы адкуль будете? Я? Як вам сказаць? Родам-то я з далёка ўсходу. Але ўсё сваё свядомае жыццё пражыў у розных мясцінах. Я корэспандэнт. Тут, у Беларусі, напрыклад, я ваяваў. У айчынную партызаніў непадалёк ад гэтага месца. Глядзіце. Гляньце сюды, у акно. Беларускія прыгажуны. Вунь там, у аддаленні, на сенажаці. Буслы. Бачыце? Бачу. Сапраўды. Буслы.
Аднойчы, не вяртаючыся з задання, мне давялося злавіць бусла падстрэленага. Ліў дождж. Мы вярталіся ў лагер галодныя, змораныя, злыя. У няроўным паядынку загінула двое нашых таварышаў. Але я ўсё ж узяў бусла з сабой у лагер. Хлопцы дзіўна паглядалі на мяне, а я ўзяў і прынёс яго. Ён енчыў, як малое дзіця. У лагер я адразу паказаў яго хірургу. Была ў нас у лагеры цудоўная дзяўчына, хірург Зося. Яна адразу здзівілася. Навокал столькі гора, слёз, а я бусла прынёс. Я маўчаў, і яна зразумела, што не мог я іначай зрабіць. Зразумела і перавязала буслу нагу. Нага была пакалечана фашысцкай куляй версе, і ўсё пер'е птушкі было ў крыві. Потым мы разам з Зосей зрабілі буслу седала, каб ён мог сядзець з нерухома замацаванымі нагамі. Я наведаў яго кожны дзень. А Зося аднойчы нават прынесла яму у кошыку ласунак, некалькі балотных жабак. Вы даглядалі яго як сапраўднага балотнага цара. Так. Ён быў таго варты. Бусел балотны цар. Ну і што? Вылечыўся бусел? А як ж, вылечыўся. Толькі крыху прыкульгваў. І так, ведаеце, смешна ён кульгаў, асабліва калі шпарка бег. І так, ведаеце, Зося міла так чароўна смяялася, гледзячы на яго. Потым быў бой. Наляцелі фашысцкія сцярвятнікі на лагер. Мы адыходзілі. Мы ішлі доўга. Мне гэта дарога здавалася бясконцай, бяскрайнай. І больш мне ўжо не суджана было пачуць Зосін мілы смех. І суджана было ўбачыць ні бусла, ні Зосі.
вось з таго часу я ўсё езджу і езджу па свеце. Адзін. Вось як яно было. Прабачце, я зусім загаварыў вас. Ці хутка наш цягнік? Праз 1,5 гадзіны. Што ж гэта вы? У вас ежа зусім застыла. Можа папрасіць, каб падагрэлі? Не, не трэба. Дык вы былі карэспандэнтам. Так, быў. Быў? Я і цяпер карэспандэнт. У вас цікавая, і я сказаў бы, вельмі патрэбная прафесія. Многа ездзіце, шмат што бачыце. Так, гэта праўда. Шмат што бачу. А хочаце, я вам таксама нешта раскажу. О, з прыемнасцю паслухаю. Курыць будзеце? Дякую. Было гэта на паўночным полюсе. У тыя дні, калі ўсё прагрэсіўнае чалавецтва было ўзрушана звесткай аб палёце туды італьянскіх лётчыкаў. Наш лётчык-выратавальнік Чухноўскі таксама вылецеў на дапамогу, але меў вымушаную пасадку і пакуль не прыйшла дапамога, жыў на лёдзе, на пустыннай ледзяной прасторы. І вось амаль у першы ж дзень да яго ў госці завітаў мядзведзь. Мядзведь? Так, самы сапраўдны мядзведь, лагодны, непалоханы жыхар ледзяных пустак. Ён спакойна абнюхаў самалёт, потым руку Чухноўскага, яго самога. І тады Чухноўскі падзяліўся з ім ежаю. Вось з таго часу мядзведь пачаў прыходзіць да яго кожны дзень. Яны пасябравалі, нават палюбілі адзін аднаго. Але ўсяму бывае канец. Ці зможаце вы адгадаць, які быў канец у Чухноўскага з мядзведзем? Не. Дапамога з Масквы ўсё не прылетала, а ежа ў Чухноўскага канчалася. І вось настаў такі дзень, што ежы зусім не засталося. Прыйшоў мядзведь, сумна паглядзеў на Чухноўскага і сеў побач. А вочы яго прасілі: дай хоць крошачку. Чаму ты сягоння не даеш? Чаму? Чухноўскі сам быў галодны. Ён шукаў выйсця. Шукаў, думаў. Як вы думаеце, што ён вырашыў? Я думаю, чалавек вышэйшая істота. Ён дзяліўся ежай пакуль мог, а калі не стала ежы, то права жыцця дыктуе, каб чалавек застаўся жыць за кошт звера. Я думаю, тут не будуць парушаны нормы гуманізму, бо гуманізм – гэта не беспрынцыпны пацыфіст, каб на адну мерку мераць і чалавека, і звера, і калі надыходзіць пагібель. Вы думаеце, што ён меў права застрэліць мядзведзя, каб уратаваць сваё жыццё? Так. Але ён гэтага не зрабіў. Не мог зрабіць. Бо ён, як вы кажаце, чалавек. Вышэйшая істота. Ён аказаўся сапраўдным чалавекам. І вось, думаючы пра Чухноўскага, я чамусьці часта, вельмі часта прыгадваю ціхі,
Затишны парк, недзе на мяжы Чэхаславакіі і Польшчы. Быў канец вайны, апошняя нядзеля. У тым парку нават і ў вайну было ціха. І трэба было бачыць і чуць, як гучалі гарматныя стрэлы ў гэтым парку, як уцякалі звяры. Асабліва запомніліся мне маладыя далікатныя козачкі. Яны дурненькія натоўпамі беглі на шашу, а эсэсаўцы спынялі свае машыны і ва ўпор па іх з аўтаматаў. Я бачыў іх драпежныя усмешкі. Бачыў, як цёплая, маладжавая кроў апырсквала ўсё навокал. Якая тут была неабходнасць страляць у жывёлін? Вось як яно ў жыцці бывае. Людзі. Яны бываюць розныя. Вельмі розныя. Так. Это так. Прабачце. Я крыху расхваляваўся. Балючы ўспамін. Што, можа, ўжо хутка наш цягнік? Будзем разлічвацца? Можна. Калі ласка, дзяўчынка. Колькі з нас? Рубель 28 копеек. Дзякую. Было вельмі смачна. Хутка я буду ў тых мясцінах, дзе прайшло маё баявое юнацтва. Паеду па лескія пушчы, адведаць свае партызанскія сцяжынкі. Адведаю абавязкова і тую мясціну, дзе банда эсэсаўцаў расстраляла Зосю. Адзіную жанчыну у маім жыцці. Ось як было. Дарагі таварыш. Так. О, здаецца, наш цягнік. Увага, увага! Громадяне пассажиры, на третий путь прибыл тягник номер 186, Витебск, Пинск. Стоянка тягника 3 хвилины. Увага, увага! Так, наш. Пайшлі? Пойдем.
На канале «Культура» гучала інсцэніраванае апавяданне Піліпа Пестрака «Сустрэча». Над запісам працавалі аўтары інсцэніроўкі Соф'я Гурыч, музычнае афармленне і гукарэжысёр Віктар Красоўскі, рэдактар Раіса Часнова, гукааператар Тацяна Борына. Год запісу 1975. Сябры, гэтыя 1,5 гадзіны з вамі былі гукарэжысёр Дар'я Сідарэнка, вядучы Владзімір Трапянок. Усяго вам добрага і жаданага, і да хуткай сустрэчы ў эфіры.